Усім прывітанне, і сёння я вам раскажу, як я здавала экзамен на карту равырову. Я зараз жыву ў Польшчы. Паехалі! Уся справа ў тым, што ў Польшчы, каб ездзіць на ровары, трэба мець карту равырову. Яе трэба мець дзецям ад 10 до 18 гадоў. Да 10 гадоў трэба ездзіць з бацькамі. А пасля 18 гадоў табе ўвогуле яе не трэба. І вось калі ў цябе ёсць гэтая карта, ты ездзіш легальна. Каб атрымаць карту равырову, трэба здаць экзамен. Я яго здавала ў сваёй школе. Можна таксама здаць в ужондзе. Гэты экзамен складаецца з двух частак: тэарэтычная і практычная. Каб здаць тэарэтычную частку, я падышла да фізрука і спытала, дзе можна падрыхтавацца да гэтага экзамену, і ён паказаў мне сайт, і я таксама аставлю ссылку ў апісанні. Гэты сайт, там можна падрыхтавацца да гэтага экзамена, там можна парабіць тэсты. Ведаеце што, чым больш я праходзіла гэтых тэстаў, тым больш я была падрыхтавана да гэтага экзамена, тым больш я запамінала і тым больш я ўжо ведаю. І вось да самого экзамена. Я прыйшла на экзамен, фізрук мяне адвёў у настаўніцкую, таму што другіх кабінетаў у нас не было ў школе. Вось так. Пасадзіў мяне за комп і сказаў: рашай гэтыя задачы, выбірай тэст, які табе хочацца. Я такога не чакала. Я думала, што он прыйдзе, дасць мне тэст якийсь там апределённы. Я не буду рабіць выбар. Вось. Таму я выбрала першы тэст, таму што я яго ўжо запомніла практычна ўсю частку, і таму мне было лягчэй. У выніку я не адказала толькі на адно пытанне і атрымала 93 пункты. 93 пункты, вось. Дарэчы, прахадны бал экзамену 80%. Я не ведаю, як гэта сказаць. Пасля гэтай часткі экзамену ён мне сказаў, што мы будзем на наступным тыдню здаваць другі экзамен, ужо практычны. Там нам трэба будзе ездзіць на ровары і паказваць свае ументнасці. Я ўвогуле не перажывала, таму што я на ровары катаюся з 5 гадоў, і мне, за 2 дня да экзамену я таксама даведалася, што нам таксама трэба будзе здаваць яшчэ адзін экзамен на гэтай практычнай частке, дзе мы будзем ездзіць па знаках. Ведаеце, такая плашчатка, я не ведаю, плошча, зараз. Вось, ёсць такая, як гэта? Ёсць такая пляцоўка за знакамі. Вось тут фотка будзе. І вось ты па ёй ездзіш на ровары і ўсё, і ездзіш. І па знакам. Зразумелі, не? Так вось, за школу у нас ёсць такая пляцоўка. І толькі за пару гадзін да экзамену да мяне дашло, што я не ведаю знакаў. Ведаю, але не вельмі шмат. Таму я адкрыла таблічку і паўтарыла гэта ўсё. Так вось, я прыйшла на экзамен, фізрук расставіў конусы такія, і трэба было зрабіць змейку, потым там паказаць вось так рукой, паварачваеш на гэтым ровары, потым паехаць там туда-сюда. Увогуле, я не ведаю, як у вас будзе, але мне было так. Калі ты ўмееш ездзіць на ровары, табе ўвогуле хвалявацца не трэба. І потым ужо пачалася другая частка гэтага экзамену, дзе трэба было ездзіць па знаках. Тут я ўжо трохі хвалявалася, але і тут я не чакала, што будзе вельмі лёгка. Справа ў тым, што экзамен я здавала з 4 класам, і таму была астатняя. Я не хацела быць першай і гэтак далей. Там быў толькі адзін путь. Цябе яго паказалі, ты едзеш. І вось я была астатняй, я проста наблюдала, як хто ездзіць. І ўсё, у мяне была только одна памарка. І ўсё, я здала экзамен, людзі. Калі вы там чагосьці хвалюецеся гэтага экзамену, не хвалюйцеся, там всё проста, там всё лёгка. Проста уважліва глядзіце, паўтарайце і таксама падучыце тэорыю, каб здаць тэарэтычную частку. Калі спадабалася гэта відэо, пастаў падабайку і падпішыся на мой канал. Таксама напішы каментар, ці ёсць у тебя гэтая карта равырова, ці не. І вось тут будзе фотачка, здзеньце маёй равыровай карты. Спасылка на сайт, дзе можна вывучыць тэорыю, дзе можна прахадзіць гэтыя тэсты, я аставіла ў апісанні. Пока-пока!